Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І сённяшні эфір трошку не по плану, тым не менш мы сустракаем у штотыднёвай аналітычнай праграме нашага эксперта, кіраўніка Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктара палітычных навук і сябра вольнай Беларусі Паўла Усава. Добрый дзень, спадар Павел. Вітаю, шановны гаспадар, вітаю, Зміцер. Спадар Павел, давайте, может быть, пачнем с того мерапрыемства, якое будзе у Варшаве 9-10 жніўня, канферэнцыя новай Беларусі, і яна выклікала шмат розных ужо рэакцый, як крытыкі, так і можа быць нейкіх станоўчых вынікаў. І можа быць, першым перайдзем да самой канферэнцыі агульна, ўсё ж таки пяцігоддзе. Вам, як бачыцца, такая традыцыйнае пытанне, калі падводзіць вынікі гэтых 5 гадоў пасля падзеяў 20-го года. Як вы іх ацэньваеце? Куды мы прыйшлі па выніку до 25-го года? Збольшага, калі мы кажам пра палажэнне ўнутры Беларусі, пра палажэнне грамадзянскай супольнасці, пра сітуацыю з беларускай дыаспорай, ну, на жаль, мы знаходзімся зараз на пахільнай лініі, спадаем уніз, сыходзячы з таго мабілізацыйнага патэнцыяла, які быў набыты ў 2020 годзе, сыходзячы з таго натхнення і энергіі, якая панавала ў беларускім грамадстве, і творчай энергіі, дзякуючы якой можна было ствараць розныя ініцыятывы і прасоўваць ідэі беларускасці ўнутры краіны і за мяжой, то, канешне, з майго пункту гледжання, прынамсі, я не бачу ніякіх сур'ёзных дасягненняў, якія б у палітычным кантэксце, якія б маглі казаць пра тое, што гэтыя 5 год сталіся пазітыўна вызначальныя для беларускай грамадзянскай супольнасці, і мы сутыкнуліся з шэрагам сур'ёзных унутраных крызісаў, калі кажам знову пра тыя структуры, якія ўзніклі ў 2020 годзе. То бок, з той вышыні, з той перспектывы, у якой знаходзілася грамадства ў 2020 годзе, мы спалі па сутнасці ў такую пропасць, сітуацыю, з якой на сённяшні дзень пакуль што не бачым выхаду. Калі казаць пра сітуацыю ўнутры Беларусі, то, канешне, краіна пераўтварылася ў плацдарм для расійскай агрэсіі, амаль страціла незалежнасць, суверэнітэт і стала пагрозай для суседзяў, у тым ліку для Украіны, Літвы і Польшчы, для іншых краін Еўрапейскага звязу з тым гуманітарным крызісам. Усё гэта комплексна. Што можна зазначыць з пазітыўных штуршкоў і пазітыўных такіх накірунках, то, канешне, гэта тое, што грамадства прыйшло ў пэўнае ўнутранае рушанне. Нават людзі, якія працавалі ў сістэме ці доўгі час падлаштоўваліся пад тую парадыгму культурную, інфармацыйную, якая існавала ў Беларусі, яны атрымалі магчымасць паглядзець на сваё жыццё палітычнае, грамадскае з іншай перспектывы і ўключыліся ў палітычную барацьбу супраць той сістэмы, якую будавалі. Наколькі глыбока адбыліся гэтыя трансфармацыі, я маю на ўвазе псіхалагічна, культурна, ментальна, часткова, глыбока, часткова не, бо той же самы крызіс, з якім мы сутыкнуліся, гэта таксама сведчанне той аўтарытарнай культуры, таго мыслення унутрысістэмнага, аўтарытарнага, якое панавала на працягу доўгіх часоў у ментальнасці гэтых людзей, і ўрэшце рэшт, канешне, прывяло да стагнацыі. Калі, скажем так, кідаць камяні, то у бок тое структурная апозіцыя, якая ўзнікла ў 2020 годзе, таксама трэба мець пэўнага кшталту аб'ектыўнасць, стварыць эфектыўныя структуры за мяжой,
калі быў згублены час і той імпэт, які быў дадзены ў 2020 годзе, і функцыянаваць у доўгатэрміновай перспектыве даволі цяжка. Трэба сказаць гэта наўпрост, тым больш, што каб гэтыя структуры ўвесь час трымалі ў мабілізацыі і дыяспору, і беларусаў унутры краіны, я думаю, што патэнцыял вось гэты мабілізацыйны ён быў вычарпаны, а збольшага ён быў вычарпаны з прычыны неадэкватнай ацэнкі сітуацыі ў Беларусі, неадэкватнай ацэнкі рэжыма Лукашенко. У пэўным сэнсе гэта было выклікана таксама такім інфантылізмам і веры ў тое, што нейкім цудам рэжым гэтай падзеі і ўсе вернуцца шчаслівыя ў Беларусі. Такое баечнае уяўленне пра палітычную рэчаіснасць, яна таксама была звязаная з тым, што людзі доўгі час жылі зусім у іншым свеце, не разумелі, які рэжым функцыянуе, якая сістэма існуе ў Беларусі. І з прычыны з гэтага глядзелі на сітуацыю ў краіне як на нейкі часовы крызіс, які лёгка пераскочыць. Як аказалася, гэты крызіс даўжынёй нават не ў 5 год, гэтае сутыкненне даўжынёй не ў 5 год, ён можа працягнуцца наступныя 5 год, можа нават і 10 год працягнуцца з улікам таго, як разгортваюцца падзеі ў самой Расіі, вакол Расіі. І я не думаю, што апазіцыя, якая ўзнікла ў 2020 годзе, тыя структуры, яны праіснуюць так доўга. Гэтыя структуры не гатовыя на доўгатэрміновую барацьбу, на доўгатэрміновае супрацьстаянне, і тым больш, што асноўная прычына і праблема усіх вось унутраных супярэчнасцяў фінансавая зарыентаванасць. Без падтрымкі такой сталай фінансавай з боку захаду, а гэта выклікае ўнутраныя канфлікты, карупцыю, гэтыя структуры не будуць эфектыўныя. Яны будуць існаваць самі для сябе, але калі мы кажам пра нейкае сістэмнае дзеянне, тым больш пра стварэнне выклікаў для рэжыму, яны будуць абсалютна неэфектыўныя, і гэтая неэфектыўнасць ужо бачыцца. Збольшага тыя крызісы і праблемы і прэтэнзіі да і офіса Ціханаўскай, і кабінета, і каардынацыйнай рады ў неэфектыўнасці. І ўся збольшага дзейнасць звялася да дэкларатыўнасці, да таго, што дэкларуюцца нейкія пафасныя мэты, такія як пашпарт, як войска там за мяжой беларускае стварыць, як ледзь не універсітэты будуць створаны, то бок робяцца гучныя дэкларацыі, яны не выконваюцца. Пад гэтыя дэкларацыі мабілізуюцца сродкі, мабілізуюцца нейкія чаканні людзей, а потым з усіх гэтых пражэктаў нічога не атрымоўваецца, і гэта яшчэ больш скатвае вось гэтыя структуры ў крызісы. Сыходзяць людзі, разумеючы, што акрамя пафасу і заяваў там нічога няма, і застаецца тая маленькая групка, якая ўсім вядомая, дзейнасць якой, на жаль, зводзяцца да візітаў, як апошнім часам сказаў Лебедзька, што вось Ціханаўская здзейсніла 1000 візітаў за гэтыя 5 год за мяжой. А эфект гэтых візітаў практычны для большасці беларусаў, якія знаходзяцца ў краіне, якія знаходзяцца нават за мяжой, ён мінімальны. А на фоне вось гэтай слабой эфектыўнасці і нават адсутнасці гэтай эфектыўнасці, канешне, гэтае візіцёрства, на жаль, узмацняе раздражальнасць. І тым больш робяцца яшчэ новыя дэкларацыі, яшчэ нейкія новыя пафасныя заявы. Гэта павялічвае ўзровень раздражальнасці, адток актыўных людзей не толькі ад гэтых структур, але адток людзей нават з актыўнага палітычнага ўдзелу за мяжой. Хаця зараз мы нават назіраем пэўныя змены канфігурацыі, ствараюцца асобныя структуры, ініцыятывы, і гэта перспектыва. Я думаю, што вось гэтае абуджэнне 2020 году, яно зрушыла свядомасць людзей, актыўных людзей, якія пачалі самастойна ўдзельнічаць у палітыкі,
палітыцы без прывязкі да офіса, да кабінета, і гэта новы этап для будавання грамадзянскай супольнасці, няхай за мяжой, але гэта перспектыва, якая потым, калі адбудуцца змены, не ведаю, праз 5 год ці праз 10, вось гэты фундамент грамадзянскай палітычнай актыўнасці, няхай за мяжой, ён можа стаць асновай для новага нацыянальнага адраджэння ўнутры Беларусі. Так што пры ўсім, на жаль, такім сумрачным бачанні сітуацыі ўнутры апазіцыі структурнай, я ўсё ж такі маю глыбокія спадзяванні і надзеі на актывістаў, на актыў беларускі, які сфарміраваўся ў 2020 годзе, які будзе ствараць свае структуры палітычныя, сваю актыўнасць пашыраць, і гэтая актыўнасць ўсё ж такі будзе перанесена ў Беларусь. Спадар Павел, вот я читаю сённяшнюю заяву так званага следчага камітэта, які сцвярджае, што ідэнтыфікаваў яшчэ 207 удзельнікаў вулічных акцый за мяжой, і ім пагражаюць ператрусамі і арыштамі маёмасцямі, а таксама завочнымі судамі. Вось вы кажаце, што дзейнасць офіса ды іншых структураў ці адсутнасць дзейнасці ці вот вынікаў дзейнасці прывяла до того, что беларусы сыходзяць вот ад актыўнага удзелу нават у нейкіх таких вулічных акцыях. Можа, ўсё ж яны сыходзяць найперш за пагрозы пераследу нават вот на такім узроўні ад следчага камітэта? Ну, ведаеце, давайте вось прыгадаем там 20-21 год, калі вот гэтая высокая актыўнасць была і спадзяванні і мандат даверу, людзі не баяліся, яны верылі ў тое, што іх актыўнасць, іх дзеянні, нягледзячы на пэўныя ахвяраванні, той же Роман Бондаренко, так, той же Михаил Зельцер, Андрей, так, якія там нават гатовы былі вось ісці на уласнае ахвяраванне ўласнага жыцця, яны верылі ў тое, што іх ахвяры не будуць дарэмнымі, то гэта прывядзе да большай актывізацыі і да знішчэння сістэмы. Вось гэты момант, ён быў вельмі важны, і з яго трэба было скарыстацца, калі быў гэты пік мабілізацыі, гэта так 20-й, ну, мяжа 20-21 году. Бо тады была натхненне і вера. Неважна, рэжым жа не быў іншы ў 20-м годзе, чым той, які зараз. Рэжым-то не быў іншы, людзі былі іншыя. Тады пераважная большасць выйшла непалоханых, якія не былі на акцыях 6-го, 10-го, астатніх. Ну і нават тыя, хто былі палоханыя, выходзілі на вуліцы, хаця ведалі, што з кветачкамі рэжым не пераможаш. Але калі была ідэя і персона, у якой давяралі і лічылі, што з гэтага ахвяравання будзе вынік, людзі гатовыя былі актыўна ўдзельнічаць. Калі зараз мы маем з аднаго боку рэпрэсіі, а з іншага боку мы бачым узрастаючы недавер да тых структур, якія ўзніклі ў 20-м ці пасля 20-го году, то, канешне, людзі не будуць рызыкаваць. Дзеля чаго? Бо няма веры ў тое, што гэтыя структуры на штосьці здольныя. Я маю на ўвазе офіс Ціхановскую, акрамя інтэрв'ю і візітаў. Для беларусаў унутры Беларусі гэта нічога не дае. Таму невядома і ў псіхалагічным сэнсе, для чаго ахвяраваць, для чаго канфліктаваць з сістэмай, калі перспектываў перамен у бліжэйшы час мы не бачым. І зараз змянілася вось гэтае псіхалагічнае разуменне сітуацыі, самой сітуацыі, разуменне апазіцыйных структур, тым больш, што на фоне вось гэтых усіх ахвяраванняў, так, унутранага нават супраціву ў Беларусі, мы маем дачыненне з велізарнай колькасцю канфліктаў, там і скандалаў, і фінансавых, і міжасабовых, і там сексуальных, і гэтак далей. І просто нават актывіст, задаецца пытанне, для чаго я буду ахвяраваць сваёй працай, сваімі перспектывамі, для каго? Не для чаго, а для каго? Каб прыйшлі тыя людзі, якія па сутнасці, па культуры, палітычнай свядомасці мала чым адрозніваюцца ад тых, хто на сённяшні дзень знаходзіцца пры ўладзе. Вось расчараванне ў лідарстве адбылося. Калі яно была зачараванасць у 20-м годзе лідарамі, там, Ціхановскай,
Тихановскім, Бабарыка, і гэта сталі такія, ну, нягледзячы на мой скепсіс дачыненні да іх сувязі там з Расіяй, тым не менш гэта была такая вера ў лідарства новая. А зараз гэтае лідарства і вера ў лідарства дасягнула, ну, просто распаду. І ніхто не будзе рэагаваць на нейкія заклікі. Ну і нават можна, як прыклад недаўны, гэта ось прапанова Тихановскага сабраць яму на барацьбу, на удары там 200 тысяч. Памятаеце рэакцыя, якая была? Адмоўная, просто радыкальна адмоўная. І зараз мы маем дачыненне абсалютнай дэвальвацыі лідарства. На сённяшні момант не ўпэўнены ў тым, што з'явіцца там чалавек, які зможа аднавіць ось давер, тым больш за мяжой, у лідарства, які можа там мабілізаваць вакол сябе кагосьці. Зараз мабілізацыя адбываецца не вакол там лідарства ці структур, яе ўжо не будзе. Ніводная структура не будзе здольная мабілізаваць вялікую колькасць людзей. А мабілізацыя будзе адбывацца вакол, ну, скажем, ідэйных нейкіх ініцыятываў, калектыўных ініцыятываў. Усё ж таки празрыстых калектыўных арганізацыйных ініцыятыў. Такія працэсы ад часу да часу адбываюцца, расчараванасць, нягледзячы на расчараванасць у лідарстве, усё ж таки узаемадапамога, унутраная салідарнасць паміж беларусамі за мяжой, яна застаецца вельмі моцна. Просто гэтая салідарнасць, яна не арыентуецца на нейкіх палітычных лідараў, на нейкія палітычныя ідэі, яна будзе арыентавацца на дапамогу канкрэтным людзям і, магчыма, на нейкія перспектыўныя, ну, умоўна кажучы, культурна-палітычныя ініцыятывы і дзеянні. Вось на што зараз будзе ісці вось гэтая энергія, якая яшчэ засталася, ну, прынамсі, у дыаспары, а не на лідарства і на прызывы. І на, тым больш на аднаўленне вось гэтага мандату, на маю думку, абсалютна правальная ідэя, якая яшчэ больш, ну, там уже няма што падрываць, гэта зразумела ідэя, якая скіраваная на самаіснаванне Тихановскай, працягненне яе мандата прэзідэнта-электа, ну, гэта ввогуле клоунада, прабачце, гэта не паліталагічны тэрмін, але гэта клоунада. Самае простае, можна было сказаць так, вось мой электаральны, скажем, давер ваш скончыўся, я зараз буду намагацца функцыянаваць у якасці, ну, палітычнага дзеяча. Давяраеце мне, падтрымліваеце мяне, добра, вось для мяне я буду такім чынам працаваць і заваёўваць ваш давер, а не паказваць, што за мяне там нібы прагаласавала больш, чым за Лукашенко. Зараз гэтыя квазі-пратаколы і квазі-дэкларацыі ніякага значэння не маюць. Вось пасля 9 там жніўня гэта будзе просто, ну, яшчэ адзін раздражняльны фактор. На жаль, у офісе я бачу гэтага нават блізка не разумеюць. Спекулююць на падзеях 20-го года, якія ўжо сталі даўно гісторыяй, і рэанімаваць іх не ўдасца. Всё, гэта працэс скончыўся. Шукайце іншых механізмаў уласнай палітычнай легітымізацыі ўнутры беларускай палітычнай супольнасці. Не ў Беларусі, уже ўнутры нават Беларусі гэтай легітымізацыі не будзе. Хаця б у атачэнні той эміграцыі палітычнай, але нават тут змаглі дыскрэдытаваць сябе рознымі, ну, як уже казаў, дэкларацыямі і пустымі дзеяннямі. Умоўна кажучы, ну, зараз не трэба, ну, прынамсі, як мінімум, так скажем так, працягваць вось гэта, казаць, што я прэзідэнт-элект или яна прэзідэнт-элект, што вот у нас ёсць мандат 20-го года, лідар дэмакратычных сіл і гэтак далей. Просто сказаць, вот Святлана Тихановская, умоўна кажучы, якая займаецца палітычнай дзейнасцю, з'яўляецца там апанентам рэжыма Лукашенко, у якой ёсць мэты, і працягваць зрабіць тое, што ты робіш, але ўжо, так как бы мовіць, у іншым ужо пазіцыянаванні сябе. Ну, статусе, ну, канешне, гэта абсалютна непатрэбны, ён абсалютна непатрэбны, ён быў абсалютна непатрэбны, гэты статус. Ён быў, мы уже з вами не раз на гэта тэму абмяркоўвалі, у момант крызісны у 20-м годзе, калі у тым ліку і я намагаліся
скажем, паўплываць на атачэнне Ціхановскай, бо яна была не ў стане рэагаваць нейкім чынам адэкватна на сітуацыю, на палажэнне рэчаў унутры Беларусі пасля з'езду з краіны. Тым не менш было гэтае атачэнне, якое намагалася выпрацаваць стратэгію, рэкамендавалі там умоўна прыняць інаўгурацыю, задэклараваць сябе прэзідэнтам, каб стварыць рэальны альтэрнатыўны сімвалічны цэнтр палітычны. Хаця за мяжой гэта было цяжка, але ў той момант вялікай мабілізацыі, вялікіх чаканняў, любая ідэя ўспрымалася на ўра і магла б усё ж такі перахіліць вось гэтую чашу вагаў на наш бок, у сэнсе нават загадаў, у сэнсе нават скіраванасці у дачыненні да сілавікоў, бо была сістэмнае раздваенне. Гэтага не было ні ў 6-м, ні ў 10-м годзе. Сістэмнае раздваенне ў сістэме, адбылася дэзарыентацыя. Нават шмат чыноўнікаў высокага рангу сышло умоўна ў адстаўку. Людзі з сістэмы пачалі сыходзіць. Але гэтага не адбылося. Надзяванне балахону прэзідэнцкага, квазіпрэзідэнцкага адбылося толькі праз 2 гады. Калі цалкам змянілася сітуацыя, пачалася вайна і ўжо пачаўся спад і падтрымкі, і у тым ліку падтрымкі электаральнай, і гэтае шчагалянне вось гэтымі статусамі, яно просто стала дадатковым раздражняльным фактарам. Прэзідэнт элект, але чаго ты элект? Ты ні на што не ўплываеш у сітуацыю ўнутры Беларусі. То есть дратуе ці выклікае абурэнне больш сама назвы розныя, там прэзідэнт электы, все астатняе, а не все астатняе. Рабі што робіш, усе памыляюцца, галоўнае нешта робіш, але не пазіцыянуй сябе як лідар дэмакратычных сіл. Час, ну і тым больш лідар дэмакратычных сіл. Якіх сіл? Ёсць жа разныя структуры, ёсць тыя, хто падтрымліваюць Ціхановскую, хто не падтрымліваюць Ціхановскую. Яны абсалютна разнастайныя поле дэмакратычныя, і для немалай колькасці людзей Ціхановская ў якасці нават лідара дэмакратычных сіл яна не прымальна. Хаця б гэта ўжо. Нават не лідар, а прадстаўнік дэмакратычнай супольнасці, часткі дэмакратычнай супольнасці. Зараз сфарміруецца такая сітуацыя, яна будзе яшчэ больш пашырацца, калі ты ўжо роўная сярод роўных, такога ж статусу, як Міленкевіч, як Саннікаў, як Статкевіч, як былыя кандыдаты. Ты атрымала даволі вялікую энергію палітычную ў 2020 годзе, але ні ты, ні тваё атачэнне з гэтай энергіі скарыстацца не маглі. І не змаглі, сітуацыю не пераламілі. Факт застаецца фактам. Лукашенко трымае ўладу ўнутры Беларусі. І на гэта ні Ціхановская, ні структуры, ні кабінеты паўплываць ніяк не могуць. То прынамсі далей не працягваць гэтую лінію, выбраць зусім іншы шлях дзейнасці, быць трошкі сціплымі у гэтай сітуацыі. Палітычная сціпласць, вось яна зараз на вагу золата. А не калі паўсюль пустыня, усё знішчана, зачышчана, а тут ходзяць з флагамі, яна прэзідэнт элект. Чаго? І каго? Ведаеце, спадар Павел, такая, можа не да тэму, але такая алегорыя. Вот арэна, бык, тарэадор. Стаіць тарэадор і насупраць быка, і бык на яго не рэагуе. А толькі дастаў чырвоную анучу, прэзідэнт элект, с надпісам, і бык кідаецца яго атакаваць. Дакладна. Тут нават, калі бы я кідаўся атакаваць, тут алегорыя перанесці на сітуацыю Беларусі вельмі цяжка. Бо, на жаль, людзі ахвяравалі вельмі шмат свайго даверу і шмат свайго сацыяльнага і эканамічнага капіталу. Шмат людзей страціла даробак усяго жыцця, і таму трэба думаць якраз такі пра вось гэтае ахвяраванне. Чаго каштаваў, колькі каштаваў гэты працэс 2020 году для беларусаў, а беларусы заплацілі даволі дорага. Ліпачка піша: вельмі добры аналіз, вельмі дакладна пра беларусаў у Беларусі, але з майго пункту гледжання яны хоць нешта робяць.
Віктор К, людзі не будуць рызыкаваць, таму што людзі бачаць, што за Лукашенко стаіць Крэмль, і адказ на пытанне, што рабіць з Крамлём, не дае ані Ціхановская, ані Пазняк. Ну вот это паводле наша. Дарэчы, калі ўжо узгадалі... Все кажуць, што рабіць, трэба знішчаць, толькі у нас гэтых ресурсаў нават блізка няма. Дэмакратычная апозіцыя, якая сфарміравалася ў 90-е гады, БНФ і той же самый Пазняк, увесь час падкрэсліваў, што Крэмль вернецца, што гэты дэман уваскрэсне і яшчэ прыняце праблемаў для Беларусі. Першы званочак гэта быў 94 год, калі Лукашенко перамог, потым 96-й і гэтак далей. Таму дакладна апозіцыя нацыянальная ведае, што рабіць. Толькі у беларусаў і у апозіцыі няма ресурсаў, гэта могуць зарабіць толькі Злучаныя Штаты Амерыкі. Но агульна Захад, дапамагаючы настолькі Украіне, каб яна перамагла ў гэтай вайне. Пакуль мы бачым, што гэты працэс таксама зайшоў у тупік, а без знішчэння Масквы, канешне ж, чакаць пра перспектывы пераменаў у Беларусі даволі цяжка. Гэта рэальна аб'ектыўна сітуацыя. Але ўсё ж таки застаецца важным пытанне, што рабіць у гэтай сітуацыі. Ну, можа быць, не беларусам гэта вельмі шырока, а прынамсі вось тым же самым структурам, якія і будуць ладзіць справаздачную умоўную канферэнцыю да пяцігоддзя. Канферэнцыя, праўда, 4-я. Вось прапановы ёсць розныя. Да прыкладу, лідар вольнай Беларусі Зянон Пазняк у сваім апошнім допісе піша: «Настаў час, калі для ОСЦ ўзнікла неабходнасць самароспуску, пакуль не натварылі беларусам яшчэ горшага і не нашкодзілі непапраўна. Сітуацыя паказвае, што ОСЦ павінна спыніць сваё існаванне. Пытанне павінна быць пастаўлена перад еўразвязам, адкуль гэтая група атрымлівае сродкі». Ці згодны вы, што зараз прыспеў час самароспускам заняцца, як яшчэ паўгады ў нас у эфіры заявіў Апейкін, а зараз падтрымлівае гэтую ідэю Зянон Станіславович? Ну, я таксама казаў пра неабходнасць трансфармацыі і даволі глыбокіх рэформаў, хаця не ўпэўнены ў тым, што гэта нешта зменіць. Ну, хаця б гэтыя кропкавыя рэчы у этыкетках трэба было б змяніць. Ну, пра што мы з вами казалі, хаця б у гэтым накірунку. Ну, неабходна увесь склад аднавіць, я лічу, там і дарадцаў, і недарадцаў, якія паказалі таксама сваю пэўным сэнсе неэфектыўнасць, але я не думаю, што гэта будзе зроблена. Трэба разумець, што і офіс, і кабінет зараз існуюць фактычна рэчы ў сябе. Яны збольшага існуюць для уласнага існавання, а не для выканання нейкіх палітычных функцый. Ну, сустрэчы з заходнікамі зараз будуць адбывацца значна больш па-за межамі кабінетаў, бо таксама на захадзе ўспрыняццё гэтых структур будзе змяняцца. Яны застануцца, пакуль у Ціхановскай і атачэння будзе жаданне заставацца ў той фазе актыўнасці, у якой яны будуць заставацца. Іншая праблема, канешне, стварыць структуры ці ініцыятывы, якія будуць больш эфектыўныя, пытанне ў чым больш эфектыўны. Наўрад ці удасца. Так, стварыць нейкі агульнапрадстаўнічы кангрэс, які будзе голасам, рупарам у пэўным сэнсе усіх беларусаў за мяжой унутры Беларусі, але гэта таксама вельмі цяжкі працэс. І зараз, мне падаецца, стварыць такі кангрэс, толькі можа быць кангрэс дыаспары, будзе вельмі цяжка, у тым ліку з прычыны таго, што давер да ўсіх гэтых ініцыятываў, новых прапановаў, ён вельмі нізкі. Таму так, не думаю, што там пасля гэтай канферэнцыі, там ці праз год эфектыўнасць гэтых структур павялічыцца, ці зменіцца. Яна застанецца нізкай, тым больш, калі мы кажам пра ўплывы ўнутры Беларусі. Што рабіць у гэтай сітуацыі? Як я ўжо казаў, на сённяшні дзень адзіны выхад, перш за ўсё для беларусаў, якія знаходзяцца за мяжой, гэта
самаактывізацыя, гэта стварэнне уласных палітычных ініцыятываў, квазіпартыяў, квазіарганізацыяў з уласнымі праграмамі. Ну, просто вось такая самаактывізацыя дыаспары, можа быць аб'яднанне потым гэтых структур у нейкія шырокія фармацыі, як кажуць, ініцыятыва ад долу. Узрост палітычнай і структурызацыя палітычнай дыаспары не вакол офіса, не вакол кабінета, а вакол просто саміх сабе, вакол уласных ініцыятываў палітычных. Гэта цяжка, гэта, канешне, патрабуе часу, і нават у лепшы перыяд, калі была актыўнасць вельмі высокая, гэта не ўсім удавалася зрабіць, але гэта адзіны выхад. Самаактывізацыя, самамабілізацыя, нейкія ініцыятывы, стварэнне сетак палітычных за мяжой. Гэта першы накірунак дзейнасці, актыўнасці для беларусаў. Бо, яшчэ раз скажу, ні для офіса, ні для кабінета у мяне ўжо ніякіх рэкамендацый няма. Ужо все вычарпана, і нават самая лепшая стратэгія, распісаная на сотнях сторонак, сітуацыю не выправяць. Бо, перш за ўсё, адбылася расчараванне ў лідарстве. Неэфектыўнае лідарства. Вось асноўная прычына. А ўсіх крызісаў неэфектыўнае лідарства. Што рабіць беларусам унутры Беларусі? Ведаюць толькі тыя, хто там знаходзіцца. Рэкамендаваць для тых, хто ходзіць па краю нажа і ўвесь час чакае нейкія рэакцыі з боку ўладаў, вельмі цяжка. Адзінае, это, канешне, берагчы ідэю, калі яна сфарміравалася, нацыянальную ідэю, развіваць яе, шукаць, магчыма, фарміраваць нейкія суполкі аднадумцаў унутры Беларусі, не выходзячы ў актыўную фазу. То не, как я ўжо казаў, калі нехта жадае рызыкаваць, раскідваць улёткі, займацца саботажам, гэта прыватная уласная ініцыятыва. Ніякай такой агульнай стратэгіі, актывізацыі, супраціву унутры Беларусі ніхто даваць зараз не мае права. Кожны ў Беларусі выбірае для сябе форму барацьбы. Гэта можа быць актыўная форма барацьбы, але знову выходзячы выключна з разумення уласнай сітуацыі, уласных рызыкаў. Ну, альбо вось такая ментальная, культурная апазіцыя, барацьба за ідэю, сваім атачэнні, знову не публічна, бо зараз нават размаўляць па-беларускі гэта небяспечна у Беларусі, але прынамсі не удзельнічаць, старацца у тых злачынствах, у тых праектах палітычных, якія намагаецца змусіць, накінуць на беларусаў сённяшняя ўлада. Вось самая простая, але самая асноўная парадыгма дзеяння ўнутры Беларусі. Такім чынам, ну просто калі ўсё ж таки, так скажем, вот узяць на ўзбраенне гэтую ідэю, самароспуск, бо ніякага сэнсу няма. Вот ўсё ж таки ваше бачанне, калі уявім сабе такую, ну, на сёння, правда, нереальную сітуацыю, але раптам на этой канферэнцыі выходзяць і кажуць: мы заяўляем пра свой самароспуск. Нічога не зменіцца. Беларусы як жылі, так і жылі. Беларусь як была, так і застаецца на пэўным узроўні на павестцы дня. Вот што, плюсы-мінусы, падводныя камяні, як казаў Шыла. Ну, нічога не зменіцца, так. Ну, не будзе Ціхановская сустракацца з заходнікамі, будуць іншыя палітычныя групы сустракацца. Ёсць ініцыятывы дыаспаральныя амаль ва ўсіх краінах, якія могуць даносіць ідэю. І Беларусі, калі, ну, прабачце, калі за 5 год і так праблемы беларусаў не данеслі, ну, то наступныя 5 год таксама будуць і гэтая такая ж самая сітуацыя. Вось мне цікава, што наступныя, умоўна, нават не 5 год, на наступны год збіраецца рабіць офіс. Дэкларуючы себя ось офісам, прадстаўніцтвам, прэзідэнтам-электам. Ось тое ж самае, што рабіла год назад, 2 гады таму. Ездзіць па еўразвязе і казаць, што вось нам выдзелілі дадатковыя сродкі, і пытанне на што, калі паўсюль мы бачым даволі моцны дэфіцыт сродкаў і для СМІ, для дапамогі палітычным зняволеным, стварылася шмат фондаў,
таксама эфектыўнасці якіх пад пытаннем, але яны функцыянуюць без існавання незалежна ад таго, ці ёсць офіс ці не. Ну, паслухайце, апазіцыя існавала, і Беларусь існавала да Ціхановскай. І апазіцыя, і Беларусь будзе існаваць і пасля Ціхановскай. На Ціхановскай свет клінам не сышоўся. Гэта выключна праблема нашай ментальнасці, што мы такія бяссільныя. А што будзе, калі не будзе света Ціхановскай? Да нічога не будзе. Тое ж самае, а што будзе, калі цар памрэ? Вось Іван Грозны памёр, і все там ён іх катаваў, нішчыў рускіх, яны казалі: ой, памёр наш бацька, што ж мы зараз будзем рабіць? Тое ж самае, калі Сталін памёр. Ледзь не катастрофа маштабу сусвету. Ну, нічога не адбудзецца. Беларусы актыўныя, беларусы дазрэлыя ў палітычным сэнсе. Яны ў стане самаарганізавацца ў іншыя формы. Пытанне, наколькі новыя формы будуць больш эфектыўныя. Знову мы вяртаемся да гэтага слова эфектыўнасць. Яшчэ раз падкрэслю, паўплываць на сітуацыю ўнутры Беларусі ніводная структура не зможа. Эфектыўнасць там, па сутнасці, зведзена да нуля. Гэта толькі ў крызісны момант неабходны нейкія стратэгіі лідары, але і так яны будуць патрэбны ўнутры Беларусі, каб нешта змянілася. А за мяжой выконваць функцыі дыпламатычнага характару, ну, прабачце, амаль там 25 год усе былыя кандыдаты ў прэзідэнты ездзілі па замежжах і выконвалі дыпламатычныя функцыі. Было гэта да Ціхановскай, на жаль, і будзе пасля Ціхановскай. Гэта візіцёрства, якое па сутнасці не прыводзіць таксама да зменаў. Трэба, я лічу, заняцца дыаспорай, нейкую стратэгію дачынення да людзей, якія за мяжой, выпрацаваць. Што рабіць з людзьмі, з беларусамі? Як іх актывізаваць, у якія формы актывізаваць, для якой актыўнасці. Бо яшчэ раз падкрэслю, зараз мы перажываем глыбокі спад. І толькі актывізацыя будзе не зверху, калі нехта там прыйдзе і дасць нейкую формулу актыўнасці для беларускага грамадства за мяжой, а актывізацыя выключна з уласнай ініцыятывы палітычнай. Ці гэта ініцыятыва ўзнікне, ну, яшчэ раз падкрэслю, залежыць ад саміх беларусаў. Ўжо ніхто ніякай стратэгіі пераможнай не прадставіць, не напішыць. Матахары как бы наконт таго с аднаго боку пагаджаецца, з другога не вельмі. Піша: да Ціхановскай існавала апазіцыя, так, толькі існавала, але нічога не рабілі. Вось так. Знову пытанне, што значыць нічога, што-небудзь рабіць? Вось увесь час. А што вы робіце? Ну, я шмат чаго раблю. Так, то вы мне патлумачце, што азначае нешта рабіць. Канферэнцыі ладзіць. Апазіцыя да 2020 году канферэнцыі ладзіла. Сустракацца з палітыкамі заходнімі. Ну, на форумы ездзіла, на канферэнцыі, у ПАРЭ, у Савет Европы, апазіцыя, прадстаўнікі розныя структуры партый ездзяць. На форумы нейкія палітычных арганізацый, там сацыялісты Европы, ці кансерватары Европы, і знову ўсе ездзілі. Нават у Маскву ездзілі. Нават у Маскву ездзілі ўсе амаль тыя так званыя кандыдаты. Але ўзровень що ж такі іншы, как бы не сустракаліся там з прэзідэнтамі, з прэм'ерамі. Добра, а які эфект ад гэтага? Ну, сустрэлася Ціхановская з Байденам, што з гэтага для Беларусі? Ну, сустрэлася Ціхановская там з Меркель. Які эфект для Беларусі? Ну, сам статус сустрэч, ну, прабачце, калі мы кажам пра рэальныя нейкія крокі, нейкія дзеянні, не ўплывае. Знову, ну, сустракаюцца, а праблемы з візамі як былі, так і застаюцца і ў Чэхіі, і ў Літве ў гэтыя праблемы, і ў Швецыі гэтыя праблемы для беларусаў, якім там не даюць прытулку палітычнага, так. Ну, бо гэта сімвалізм, які не мае прававых асноваў. Нават, ну, Ціхановская не можа падпісаць ніводнага дакументу. Ну, не можа. Нават не гледзячы на тое, што заходнія, прабачце, палітыкі час ад часу ўжываюць гэты тытул прэзідэнт-элект, ніводнага афіцыйнага дакументу яны не падпісваюць.
Бо каб падпісаць дакумент неабходны юрыдычны статус, каб дакумент, які меў бы вагу. Усё, на што мы спадзяемся у вырашэнні праблемаў беларусаў, гэта на добрую волю тых нацыянальных урадаў, выключна на добрую волю. Ось захацелі, палякі, прыйшла для іх інтарэсаў не выдаваць візы гуманітарнай ці ввогуле абмежаваць выдачу візу. І абмежавалі, і тут Ціхановская нічога зрабіць не можа. Калі мы кажам пра праблемы з Літвой і гэтак далей. Таму знову я прасіў бы там і гледачоў, і нават сваіх крытыкаў, калі вы задаеце, яна хоць нешта робіць, вы напішыце, што вы маеце на ўвазе нешта рабіць. Я умоўна пайду дроваў накалю, гэта таксама нешта рабіць. Бачце, людзі лічаць, што людзі лічаць, што калі нават адбываюцца такія сустрэчы, можа быць, не вырашаюцца ўсе пытанні, таму што ўсё ж такі краіны дзейнічаюць найперш са сваіх нацыянальных інтарэсаў, можа быць, дзесьці там улічваючы інтарэсы беларусаў, але найперш свае. З другого боку, пытанне беларускае на павестцы дня застаецца. Кажуць, гэта важна. А так, калі прыгадваць іншыя гады, пасля 2006 года, Міленкевіч сам расказваў. Я вось з вами тут не пагаджуся радыкальна. Дзякуючы актыўнасці апазіцыі быў створаны Белсат, які функцыянуе колькі амаль большага 15 год, нават больш. Была створана таксама Еўрарадыё. Гэта не Ціхановская стварыла, нават блізка да гэтага не мела дачынення, нават і не ведала, што Белсат такі ёсць. Прэзідэнт-элект да моманту, пакуль не ўвайшла актыўную фазу палітычнага жыцця, не ведала, што ёсць Еўрарадыё, ні Белсата не ведала, як і большасць, напэўна, тых прыхільнікаў яе. Радыё Свабоду хто стварыў? Конгресс США. А да стварэння Еўрарадыё, адкрыю вам сакрэт, беларуская апазіцыя не мала ніякага дачынення. Гэта было створана Ціхановскай, і ўсё ж такі беларуская, я памятаю гэты канфлікт, але хацелі Еўрарадыё зрабіць. Ўсё ж такі расейскамоўнай была гэты канфлікт, барацьба, калі я не памыляюся, за мову на Еўрарадыё. Радыёрацыя, іншыя праекты медыяльныя, яны існавалі да Ціхановскай. Ніякага новага медыяльнага праекту сур'ёзнага Ціхановская не стварыла, ніякага новага рэальнага праекту палітычнага, ось такога прадукту, які можна было б памацаць, атачэнне Ціхановскай, офіс Ціхановскай не стварылі. Акрамя пашпарту, квазі, з якога больше праблем, чым выніку. Вось што нешта зрабіла апазіцыя. Паглядзіце, нешта ж зрабіла, так? Тыя інструменты, з якіх мы карыстаемся, з якіх карыстаецца Ціхановская. І тым ліку і сустрэчы былі і з дыпламатамі, і з парламентарыямі ў розных краінах. Усё гэта рабіла апазіцыя. Пытанне эфекту, знову, як гэта ўплывала на сітуацыю Беларусі, так як і зараз. Уплываць было вельмі цяжка, хаця якраз такі актыўнасць апазіцыі і інфармацыйная актыўнасць, давайте не будзем забываць, што і Радыё Свабода, і Белсат, і Еўрарадыё, і мы з вами сустракаліся ў Менску на пярэдадні падзеі 20-го года ў лютым. Всё гэта стварыла аснову для актыўнасці палітычнай у 20-м годзе. Без гэтых структур, канешне, Расія гэта свая кухня была і свае інструменты ўздзеяння, але гэта была аснова для актыўнасці, актывізацыі, мабілізацыі беларусаў унутры Беларусі. І Белсат, і Еўрарадыё, і Рэврацыя, гэта яны закладалі зерні актыўнасці, з якой скарысталіся у пэўным накірунку. Але не трэба казаць, што апазіцыя нічога не рабіла. Яна не змагла скінуць рэжым. Так і вы не змаглі скінуць. Я памятаю гэтыя канфлікты, ідэйныя спрэчкі. Мы не хацім нічога мець, ніякага дачынення са старой апазіцыяй. Яны 30 год змагаліся, нічога не змаглі зрабіць. Лукашенко кіруе, а вось мы зараз прыйдзем, і ўсё, і наступіць рай на зямлі. Вось прыйшлі. Ужо 5 год прайшло. Вось гэтая натхнёная моладзь
бананавая, якая ўзялася, і айцішнікі ўзяліся змяніць, зрынуць гэты рэжым. Вось 5 год змагаюцца. Дзе эфект? У сэнсе палітычных перамен унутры Беларусі. Там жа, дзе і гэты працэс, у якім удзельнічала і старая пазіцыя. Просто зараз прыйшло разуменне тых людзей, якія узяліся зрынуць рэжым, з чым яны маюць дачыненне, што гэта не шчур, гэта не таракан. Гэта просто патвор, які будзе там тапіць у крыві народ, каб захаваць уладу. І з ім трэба інакш мець іншыя дачыненні, іншыя інструменты, якіх мы, на жаль, не маем. Адзін з падзеў быў на полк Каліноўскага, на Украіну, але мы бачым, што сітуацыя там таксама вельмі складана. Ну і давайте, спадар Павел, на завяршэнне ўсё ж таки, калі казаць пра беларускае грамадства, можа быць, без атрыву ад розных лідарскіх утварэнняў. Узгаданы допіс Зянона Станіславовича, ён у канцы піша: беларусы за мяжой здольныя самі на валанцёрскіх пачатках, не карыстаючы сродкаў еўразвязу, арганізоўваць сваю нацыянальную беларускую грамадзянскую супольнасць, спрыяльную беларускім і польскім дэмакратычным інтарэсам згодна з шырокімі магчымасцямі дэмакратычным заканадаўствам, ну і так далей. Здольныя? Вот што паказвае гістарычны досвед ўсё ж таки, а калі здольныя, чаму да гэтага, асабліва вось такого, беларусы самі на валацёрскіх пачатках не зрабілі нейкія такія структуры? Ведаеце, гэта частка такой вялікай праблемы. Некалі размаўляў са сваім калегам адносна таго, чаму вось у палякаў 18-19 стагоддзі ўсё ж таки была гэтая моцная ідэя, моцная натхнёнасць, вось гэты духоўны сцяг, які яны потым перанеслі ў адноўленую Польшчу ў 19 стагоддзі, у 20 стагоддзі, а потым усё ж таки пасля камунізму. Ну, я спрабаваў адказаць на гэта пытанне, і адказ быў даволі просты, што гэтыя людзі, якія фарміравалі новую культуру палітычную за мяжой, яны не рабілі гэта для нейкіх эканамічных уласных патрэбаў, не камерцыялізавалі яе. Палітычная дзейнасць не камерцыялізавалася. Таму яна заставалася такой унутры кансалідаванай, не было што дзяліць. Была адзіная ідэя і дзеянне дзеля гэтай ідэі. У 90-е гады, пасля 90-х гадоў і зараз любая актыўнасць беларуская прыводзіцца ці ідзе ў кірунку манетызацыі. Напісаць грант, атрымаць нейкі грант, как толькі грант скончваецца, гэта ўсё распадаецца, грошай няма. Людзі перасталі ў пэўным сэнсе, пра што казаў тым ліку і Зянон Пазняк, крытыкуючы Захад, што Захад, калі пачаў падтрымліваць фінансавую апазіцыю беларускую, ён яе знішчыў. Бо дзейнасць унутры Беларусі, дзейнасць палітычная пераўтварылася ў камерцыйную дзейнасць, у палітычны бізнес, на жаль. І я лічу, што беларусы здольныя, сфарміраваўся не толькі асновы палітычнага класа, я не кажу пра офісы, я кажу ўжо пра людзей палітычна зрэлых, якія пакуль што застаюцца самастойныя і не далучаюцца да нейкіх структур. Частка аснова гэтага палітычнага класу фарміруецца. Сфарміравалася, самае важнае, сфарміравалася фінансавая аснова, падложжа. Сфарміраваўся сярэдні клас беларускі, буржуазія, якая, па сутнасці, таксама прыспешае працэс фарміравання палітычнага класу, як гэта было ва ўсіх краінах, і ў Великабрытаніі, і ва Францыі перад рэвалюцыямі. Буржуазія сфарміравала актыўны палітычны клас. Прадумовы для стварэння самастойных структур, незалежных ад фінансавых потокаў, ёсць. І гэта не раз беларусы даказвалі, калі арганізоўваліся зборы,
дапамагалі фінансава людзям, якія знаходзіліся ў нядолі, мелі праблемы. У нас ёсць усе умовы для фарміравання вось гэтых ініцыятываў на ўласным капітале нацыянальным і на ўласным палітычным класе, не засяроджваючыся на грашах і на капітале з захаду. Так, захад можа фінансаваць нейкія мегапраекты, пакуль мы іх не ў стане фінансаваць, тое ж там тэлебачанне ці радыё, але вось гэтыя ўласныя структуры, ініцыятывы, палітычную дзейнасць, самаарганізацыю, волонтэрства, я лічу, я упэўнены ў тым, што беларусы ў стане, прынамсі за мяжой, зарганізаваць самастойна. І калі гэта будзе стварацца, тады гэта будзе ўжо новы этап палітычнай гісторыі. Бо зараз таксама гэта палітычная і фінансавая складаючая, яны звужаны. Буржуазія наша нацыянальная, яна шукае і глядзіце, каму можна даць грошы, каго можна прафінансаваць. То бок яна не пераходзіць на рэйкі з уласнай палітычнай актыўнасці, яна занята здабываннем сродкаў. А я лічу, што буржуазія наша нацыянальная павінна стаць палітычным класам. Вось тыя прадпрымальнікі таксама займацца дзейнасцю, але пытацца ўжо намагацца станавіцца паволі палітычна актыўнымі. Вось калі супадуць вось гэтая самастойнасць фінансавая і самастойнасць палітычная, а не шуканне каму даць грошай, а ўкладаць у сябе ў свае ўласныя палітычныя ініцыятывы, мы перайдзем на новы этап і на фарміраванне далейшае фарміраванне палітычнага класу нашага нацыянальнага беларуска. Бо без нацыянальнай буржуазіі сфарміраваць нацыянальную краіну і нацыянальны палітычны клас цалкам немагчыма. Вось я лічу, супадзенне ідэй нацыянальных і нацыянальных фінансаў, нацыянальнай буржуазіі, нацыянальнага палітычнага класу сфарміруе новы даць штуршок для новага этапу і новых перспектываў. І яшчэ раз падкрэслю, што гэта ўсё ж такі, не гледзячы на ўвесь скепсіс, дзякуючы у тым ліку папярэдняй працы вас, усіх палітычных структур, арганізацый, Белсату, якая ўзмацняла свядомасць нацыянальную актыўнасць насельніцтва. І дзякуючы, канешне, вось гэтым падзеям 20-го году. Усё вычышчаць, усё адрынаць гэта злачынства, тыя дасягненні 20-го году. Але падкрэслю, што мы з гэтага не скарысталіся, і трэба змяняць фармат дзейнасці. І яшчэ раз падкрэслю, вось, нацыянальная ідэя, нацыянальны капітал, фарміраванне новага палітычнага класу. І гэта перспектыва і надзея для Беларусі. Дзякуй вялікі. Пакуль, на жаль, гэтага няма, а толькі ў перспектыве. Будзем спадзявацца, што выжывем, дажывем да гэтай перспектывы і здолеем ёй скарыстацца. Дзякуй вялікі. З намі быў Павел Усаў, наш эксперт, кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу. Дзякуй вялікі, спадар Павел. Подписывайтесь на YouTube, на телеграм-канал Павла Усова, и не забывайте подписываться на YouTube-канал Еврорадио. Ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. І по магчымасці падтрымлівайце нас, а праз донат можна задаваць сваё пытанне. Як бачыце, каментароў пытанняў вельмі шмат, не ўсё бачым. Пытанне з праз донат выходзіць на экран, і мы яго бачым найперш. А на сёння з Павлом развітваюся. До сустрэчы. Жыве Беларусь.